Добрага ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. З вами Кася, Рыся і Глеб. Рыся, гэта ты прынесла гадзіннік? Вось-вось, ён твой? Або гэта Лесік нам яго тут пакінуў? І навошта? Як? Каб мы лічылі час да яго вяртання з канферэнцыі ж зайчыкаў-разумнікаў. Не, ён правда мой. Я спрабую сёння ўсё рабіць на час. Як цікава! Ого, а гэта як? А вось так, як спартсмены могуць усё рабіць на хуткасць. І што, у цябе атрымалася? Прачнулася за 2 хвіліны, паела за 10, да вас дабегла за 15. Неяк вынікі ўсё горш. Калі я дабягу на добраранак за 2 хвіліны, гэта будзе рэкорд узроўню кнігі Гіннеса. Я учора чытала кніжку пра час і падарожжы. Ай, як добра было б вярнуцца ў мінулае. Хочаш зрабіць нешта, што не паспела раней? Хутчэй наадварот, не рабіла б, што не трэба было б рабіць. Слухайце, а вы ведаеце, хто насамрэч ужо падарожнічае ў часе? Хто? Ведаеш, ёсць сапраўдныя навуковыя факты. Іх нават даследчыкі і фізікі даказалі. Нішто сабе? Па-першае, сапраўдныя падарожнікі ў часе гэта касманаўты і лётчыкі. Калі доўга лятаць на вялікай хуткасці, час для цябе ідзе павольней, чым на зямлі. Вяртайся, а там усе пастарэлі, а ты яшчэ малады. Вось вам смешна, а гэта не жарт. Гэта Альберт Эйнштейн, знакаміты вучоны фізік, прыдумаў. Значыць, калі я палячу ў космас, то калі вярнуся, усе мои сябры будуць ужо дзядулямі? Ага, толькі ляцець трэба вельмі хутка, амаль як святло. О, клас! Ну ты даеш, Рыся. А яшчэ я чытала, што ёсць такая штука – вялікі адронны калайдер. Так, я бачу ў фільме. Ён у Швейцарыі, вялізны круг пад зямлёй для эксперыментаў па фізіцы. Так, яны там разганяюць часцінкі амаль да хуткасці святла. І гэтыя часцінкі таксама падарожнічаюць у часе. О, гэта як? А вось так, яны трапляюць у будучыню. Зусім трошачкі, але трапляюць. Супер! Можа, хутка створыць машыну часу і можна будзе адправіцца ў будучыню. Дарэчы, каб паляцець у будучыню, не абавязкова чакаць. У якім сэнсе? Можна проста сесці ў самалёт і ляцець туды, куды ляціш. І? Час на самалёце і на зямлі бяжыць па-рознаму, хоць і розніца ўсяго ў некалькі секунд. Рыся, ты сёння проста прафесар. Ага, бачыш, гадзіннік зафіксаваў рэкорд па колькасці фактаў. Ну, да Лесіка мне яшчэ далёка. А ўсім рэкардсменам і іх сябрам патрэбна ўзнагарода. Вядома ж, глядзім мультфільм. Ну што, вам спадабаўся мульцік? Мне вельмі. Так, і мне. І мне. Кася, я бачу, ты ўсё нешта шукаеш у камп'ютары. Штосьці цікавае знайшла? Так, мы з Лесікам падрыхтавалі для цябе, Глеб, і ўсіх нашых гледачоў невялікі фільм знаёмства. Цікава, і з кім вы хочаце нас пазнаёміць? З адной вельмі прыгожай тушкай. Так што сядайце зручней, глядзіце і слухайце. Знаёмцеся, гэта чапля. Паглядзіце, як яна павольна рухаецца па вадзе. Гэтак элегантна. Між іншым, у Беларусі можна сустрэць і вялікіх, і малых белых чапель. Хочаце даведацца, чым яны адрозніваюцца? Вялікія белыя чаплі могуць мець размах крылаў да 1,5 метра. А малыя больш мініяцюрныя. Аднак размах іх крылаў таксама значны, каля 1 метра. Чаплі даволі лёгкія птушкі, так што ім даволі проста лятаць, і ў паветры яны могуць быць доўга. Але ежу чаплі знаходзяць у вадзе. Яны палююць на рыбу і на малюскаў. Гэтыя птушкі цудоўныя рыбакі. Лёгка захопліваюць рыбку сваімі доўгімі дзюбкамі. Для птушак абед, а на самой справе яны робяць важную справу. Рэгулююць колькасць рыб і малюскаў у вадаёмах. Бачыце, яны за гармонію ў прыродзе. Чаплі не толькі прыгажуні, але і разумніцы. Усё так, Кася. Дарэчы, а вы заўважылі, што пёры на нагах у іх не заўсёды белыя? Гэта чаму так?
Пёркі адрозніваюцца па колеры, і чаплі гэтым карыстаюцца. І як жа? Не паверыце, жоўтыя пёркі прыцягваюць рыбу. О, гучыць неверагодна. Чаплі ўвогуле ведаюць шмат хітрыкаў і могуць адаптавацца да розных умоў. Давай пералічым, да якіх? Жыць каля салёнай і прэснай вады, пераадольваць вялікія адлегласці. А вось жывуць яны вялікімі кампаніямі. А ці ведаеце вы, што вялікія белыя чаплі будуюць гнёзды на высокіх дрэвах? А малыя часцей знаходзяцца ўнізе, у густой траве. У Беларусі чаплі сустракаюцца ў Палессі, дзе шмат рэк і азёр. І там, дзе шмат рыб. А яшчэ птушак можна сустрэць у нацыянальных парках нашай краіны. Там ім спакойна і вельмі камфортна. Бо белыя чаплі знаходзяцца пад аховай. Цікавае знаёмства атрымалася. Абавязкова летам паеду на іх глядзець. Паедзем усе разам і абавязкова сфотаграфуем. Хочаш іх партрэт на сцену павесіць? Так, бо яны вельмі прыгожыя. Згодны, не магу дачакацца падарожжа. А пакуль вы чакаеце, давайте глядзець мультфільм. Цудоўная ідэя. Так, уключаю. Сябры, Лесік папрасіў абавязкова згуляць з вамі ў веру-не-веру. Мы вельмі любім гуляць і абавязкова запросім нашых гледачоў на гульню. А тэма якая? Сучасныя гаджеты. О, пазнаю Лесіка. Ён любіць факты пра новыя тэхналогіі. Давайте гуляць. Факт нумар 1. Першы ў свеце мабільны тэлефон важыў як 3 пачкі малака. І яго маглі зараджаць 10 гадзін, каб пагаварыць 30 хвілін. Не, гэта ж трэба чакаць цэлы дзень, каб пагаварыць паўгадзіны. Не веру. А я веру, бо раней усё было вельмі вялікае. Вось у маёй мамы ў шафе ляжыць вялізная відэакамера. І гэта праўда. Той тэлефон называўся Дзіна так. Ну, імя як дыназаўр. Факт другі. Вы ведаеце, хто прыдумаў Wi-Fi? Як хто? Які-небудзь прафесор з акадэміі. А вось і не навуковец, а галівудская актрыса. Як актрыса. Не веру. Ой, нават не ведаю, што адказаць. А што адчуваеш? Гэта ж так прыгожа. А яна была ў бліскучай сукенцы, калі прыдумляла. Пра сукенку не скажу, але гэта праўда. Ого, а хто яна? Хеді Ламар. Яна здымалася ў кіно. Яе патэнт ляжыць у аснове ўсяго нашага Wi-Fi і блютуза. Цікава. О, можа, і я аднойчы нешта так прыдумаю. Падчас здымак у кіно? А дзе яшчэ? Я абавязкова буду там. Або на вялікай тэатральнай сцэне. Давайте вернемся да фактаў. Ці верыце вы, што ёсць тэлефон, які бачыць скрозь сцены? Не, я не веру. Ай-яй-яй! А раптам ён убачыць, што я не памыла посуд. Верыць не хачу. Супакойцеся, ён не фотаграфуе, як у кіно. Ён бачыць толькі сілуэты. Ёсць такі ў Амерыцы. А вось у Кітаі Што ў Кітаі? прыдумалі тэлефон, які зараджаецца ад смеху. Калі ты смяешся ў трубку, акумулятар папаўняецца. Чым весялей размова, тым больш энергіі. Ой, не могу. Гэта ж трэба размаўляць, расказваць анекдоты, каб тэлефон не сеў. Ой, Рыся, гэта няпраўда. Бо калі б ён зараджаўся ад смеху, у мяне б акумулятор ужо лопнуў ад перагрузкі. Верно, гэта я сама прыдумала. Але хацела праверыць, ці уважлівыя вы. А я на секундочку поверила. Гэта ж так зручна. Смяяться і зараджацца. І нарэшце апошні факт. Існуе тэлефон для коцікаў. Для каго? Для котикаў?
Гэта з кім коцік будзе размаўляць? З барсікам суседа? Не-не, гэта тэлефон, па якім гаспадар тэлефануе кату, каб пагутарыць, пакуль ён адзін дома. Там ёсць кнопка, і калі яе націснуць, кот атрымлівае ласункі. Не. А я поверу. Ідэя цудоўная. І правільна зробіш, бо гэта чыстая праўда. Завецца Пэтфон, і ён сапраўды існуе. Клас! Здаецца, я бачила такое ў нейкім мульціку. Дарэчы, давайте глядзець мультфільм. Давайте. Ну, як вам мультик? Просто клас. О, і мне так спадабаўся. Як усё тое, пра што мы сёння даведаліся. Бачыце, са мной не сумна. Рыся, што ты такое кажаш? Зусім не сумна. Ну, я вельмі рада. На жаль, час праляцеў хутка, і надышла пара развітвацца. Пажадаем гледачам цудоўнага настрою. І новых рэкордаў. І ўсё паспець. І сустрэнемся мы, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!